Отче з неба Божа, змилуйся над нами. Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, змилуйся над нами. Святая Троица, единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, молись за нас. Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над паннами, молись за нас. Мати Христова, молись за нас. Мати Костела, молись за нас. Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, молись за нас. Мати надеи, молись за нас. Мати пречистая, молись за нас. Мати беззаконная, молись за нас. Мати непорушная, молись за нас. Мати невинная, молись за нас. Мати наимилейшая, молись за нас. Мати найцудовнейшая, молись за нас. Мати доброй рады, молись за нас. Мати Створителя, молись за нас. Мати Избавителя, молись за нас. Мати милосердности, молись за нас. Панна наимудрейшая, молись за нас. Панна хвалы полная, молись за нас. Панна прославленная, молись за нас. Панна могутная, молись за нас. Панна ласковая, молись за нас. Панна верная, молись за нас. Люстра справедливости, молись за нас. Столица мудрости, молись за нас. Причина нашей радости, молись за нас. Святыня духовная, молись за нас. Святыня хвалебная, молись за нас. Святыня славная побожности, молись за нас. Ружа мистычная, молись за нас.
косі слоновой, молися за нас. Золотий доме, молися за нас. Ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, молися за нас. Зорка ранішняя, молися за нас. Оздоровление хворых, молися за нас. Притулок грешных, молися за нас. Потемками хронков, молися за нас. Утешальница засмученных, молися за нас. Успомога християнам, молися за нас. Королева ангелов, молися за нас. Королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, молися за нас. Королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева веровызнавцев, молися за нас. Королева панов, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, молися за нас. Королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева семья, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, святая Богородица. Как сталися ми годними обрезанием Христовым. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью.
Праз Христа Пана нашага. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, яду всякой злой пригоды, выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. Опани наша, опекунка наша, сутешеница наша, ты заступница наша, сыном своим нас поеднай, сыну своему нас дорожай, сыну своему нас отдавай. Памятаю, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Панна над паннамі і маці наша, імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны, плачучы стаю. О маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Таємницю сакрамента восхваляймо широ все, тратить мо старое право, Божу новый заповедь, что нам розум не тлумачить, свято веры принять, Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Дауцу вечного свят. Амен. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Христа Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён праз Христа Пана нашага.
Раз, два, раз, два. Пахваленый Иисус Христос. Дорогие, со святом вас, вельмі радостно бачить, вітать вас у нашем костеле. Праз некалькі хвілін ужо распачнецца урачыстая святая імша з удзяленнем сакраменту канфірмацыі нашим гэтым вось прыгажунам. Зараз, каб проста на самом пачатку імшы многа там ужо не гаварыць, прывітанняў, я скажу, аб'яўлю інтэнцыі, у якіх будзем маліцца. Арцыбіскуп Ініацыю гэтую святую імшу будзе маліцца за ўсіх тых, хто сёння прыме сакрамент канфірмацыі, аб дарах Духа Святога, умацаванні ў веры і ўсіх патрэбных ласках для іх. Я буду маліцца аб здароўі, усіх патрэбных Божых ласках для Руслана і яго сям'і. Брат Андрей Богданович помолится об здоровье и шчаслівай аперации для Лилии. Брат Андрей Жилевич будзе молиться за померлую Вольгу, 4-ю гадавіну пасля смерти, просячы для яе радасці пребывання у Божым валадарстве. Я так переживаю, как душновато у нас троху. Спадзяюся, што ведаеце, што можна, калі што будзе і выйсці, ці калі што вадзічка у нас у краме ёсць, так спадзяюся, што ўсё будзе добра, не переживайте. А вам, дарагія кандыдаты да бежмавання, жадаю так настроіцца, сапраўды прыгожа перажыць гэтую літургію, памаліцца, сапраўды Дух Святы сыходзіць сёння ў нашыя сэрцы, прымайце яго як мага больш.
Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Fratres agnoscamus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra mysteria celebranda. Гостей мы заўсёды з любов'ю трымаем, таму што імя асаблівае маем. Святы Казімір апякуецца намі, ён веры любов'ю да Бога фундамент. Вам, маладыка, інсё, заўсёды мы рады. Вы прыкладам веры даёце, парады ведзеце да Бога асоцкай рукой, і прыкладам, і словам, і дабрынёю. Вы пастар сапраўдны, вы біскуп адданы, у шчасці нядолі заўсёды вы з намі. У вашых вачах пыламя Дух Божы, і згаснуць агонь вы ніколі не зможам. Вам дякую за дабрыню ў сэрцы вашым, таму што яно разам з нашым б'ецца. За прыклад служэння, у працы адданасць, за вашу малітву, супольную радасць. Вы цалкам сябе аддаеце ў служэнні, хай Бог вам і сілы дае, і натхненне, хай зоркаю свеціць Марыя святая. Хай Божая ласка заўжды атуляе. Любоў хай Христова у сэрцы гарыць, каб вы і маглі далей яе людзям дарыць. Fratres agnoscamus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra mysteria celebranda. Павядаюся. Misereatur nostrum omnipotens Deus et dimittis peccatis nostris perduca nos ad vitam aeternam. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой.
Oremus. Mentes nostras quesumus Domine Paraclitus que a te procedit illumine, et inducat in omnem, sic ut tus promissit Filium veritatem, qui te convivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Іерусаліме юдэі, людзі пабожныя з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гавораць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і медзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі сумежных з Кірынеі, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае. Спошли, Пане, Своего Духа и обнови обличья земли. Спошли, Пане, Своего Духа и обнови обличья земли. Благослови, душа моя, Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, незлічоне, Пане, Твои справы, земля наполнилась Твоими створениями. Спошли, Пане, Своего Духа и обнови обличья земли. Ты забираешь их недух, и они гинуть, и вертаются у свой пыл. Ты посылаешь Своего Духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спошли, Пане, Своего Духа и обнови обличья земли. Нехай слава Пана триває навеки, нехай Пан радуется справам Своим, нехай буде мила Ему моя песня, и я буду радоваться у Пану. Спошли, Пане, Своего Духа и обнови обличья земли. Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, ніхто не може сказаць «Езус Пан», калі не будзе ў Духу Святым. Розныя ёсць дары, але той самы Дух.
Розныя служэнні, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне духа на карысць. Як цела адно, але мае многа членаў, якія, хоць іх шмат, складаюць адно цела, так і Христус. Бо ўсе мы адным духам ахрышчаныя ў адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоены адным духам. Гэта Слова Божие. Боже, Дух Святый, приди, и небесного спошли, нам светла Твоего струмень, Ойче убогих поспеши, сердцем правду покажи, и свои дары нам дай, утешитель сердц людских, наимилейший гостю их, осолода стомленных, odpoczynek zmученных, и вода для правдучих, утешение плачучих. О, святло счастливое, сердце вглубь игривое, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что вся род створения, пустота и небытье, что нечисто в нас мы, что засуха оживи, что поранено зячи, что в нас твердое схили, скривлено правым чини, голос сердца разогрей, дай Твоим же верным, Божьей ласки певным, всем Твоих святых даров, дай заслугу мужности, вытребовать верности, дай и радость вечную. Амен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запали у их огонь своей любови. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя з-за страху перад юдэямі, прыйшоў Езус. Стаў пасярэдзіне і сказаў ім:
спакой вам. Сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы пана. Тады Езус зноў сказаў ім: спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас. Сказаўшы гэта, дыхнуў і сказаў: прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца. Гэта слова Пана. Дастойны Ойча, святы касцёл просіць праз мяне аб удзяленні сакраменту канфірмацыі сабраным тут вернікам парафіі святога Казіміра. Questi fedeli sono consapevoli del grande dono che riceveranno in questo sacramento e si sono preparati adeguatamente per riceverlo. Ці гэтыя вернікі ведаюць, які вялікі дар атрымаюць яны ў гэтым сакраменце і ці адпаведна падрыхтаваліся да яго прыняцця? Я перакананы, што ўсе падрыхтаваліся да канфірмацыі, бо ўдзельнічалі ў слуханні Божага Слова і ў супольнай малітве, а таксама прыступілі да сакраменту пакаяння. Cari fratelli e sorelle, dite davanti alla Chiesa qui riunita quali grazie attendete da questo sacramento. Дарагія браты і сёстры, скажыце перад сабраным тут касцёлам, якіх ласкаў чакаеце вы ад Бога ў гэтым сакраменце. Amen. Amen. Можна сідати. Carissimi tutti, buon pomeriggio. Любі брати і сестри, вітаю вас. Desidero in primo luogo ringraziare il vostro caro parroco, il padre Uladislao, per il gentile invito a presiedere questa solenne celebrazione eucaristica. Ringrazio tutti voi per la calorosa accoglienza e in particolare per coloro che riceveranno il sacramento della Cresima questo pomeriggio. Vi porto il saluto paterno di Papa Leone XIV e la sua benedizione apostolica. У першую чаргу я хочу падзякаваць вашаму дарагому пробашчу айцу Уладзіславу за ласкавае запрашэнне узначаліць гэтую урачыстую эўхарыстычную цэлебрацыю. Дзякую таксама усім вам за цёплы прыём і асабліва тым, хто сёння прыме сакрамент канфірмацыі. Я перадаю вам айцоўскае прывітанне папы Льва XIV і яго апостальскае благаслаўленне. Oggi celebriamo una delle feste più luminose, una festa che ci riporta al cuore stesso della nostra fede. Pentecoste è il giorno in cui lo Spirito Santo discende sugli Apostoli e apre davanti a loro una vita nuova. Non è una semplice ricorrenza annuale, ma un evento che continua a rinnovarsi, perché lo Spirito non appartiene al passato, ma è presenza viva, è respiro, è forza che sostiene e trasforma. E oggi in questa parrocchia di San Casimiro lo Spirito Santo si manifesta con una gioia particolare, perché tanti di voi, membri di questa comunità, ricevono il sacramento della Cresima e diventano testimoni della fede.
Сёння мы адзначаем адно з самых светлых святаў. Свята, якое вяртае нас да самага сэрца нашай веры. Пяцідзясятніца – гэта дзень, калі Дух Святы сыходзіць на апосталаў і адкрывае перад імі новае жыццё. Гэта не проста штогадовая ўрачыстасць, але падзея, якая працягвае аднаўляцца, бо Дух не належыць мінуламу. Ён – жывая прысутнасць, дыханне, сіла, якая падтрымлівае і перамяняе. І сёння ў гэтай парафіі святога Казіміра Дух Святы праяўляе сябе з асаблівай радасцю, таму што шматлікія члены гэтай супольнасці прымаюць сакрамент канфірмацыі і становяцца сведкамі веры. Il Vangelo ci conduce nel cenacolo dove i discepoli si trovano raccolti, ancora segnati dalla paura e dall'incertezza. È un'immagine che parla a tutti noi, perché ogni persona conosce momenti in cui il cuore si chiude e non trova parole. In quella stanza silenziosa Gesù entra con una pace e non ha bisogno di spiegazioni. Non chiede nulla, non rimprovera, non mette alla prova. Si avvicina e dice semplicemente pace a voi. È la pace che nasce dalla sua presenza, una pace che non elimina le difficoltà, ma dà forza per affrontarle. Poi compie un gesto che richiama la creazione, soffia sui discepoli. Quel soffio è vita che ricomincia, è fiducia che rinasce, è un invito a rialzarsi e a camminare. Евангелие вядзе нас у вячэрнік, дзе сабраныя разам вучні яшчэ пазначаны страхам і няўпэўненасцю. Гэта вобраз, які прамаўляе да ўсіх нас, бо кожны чалавек ведае моманты, калі сэрца замыкаецца і не знаходзіць слоў. У тое ціхае памяшканне Езус уваходзіць з супакоем, які не патрабуе тлумачэнняў. Ён нічога не пытаецца, не дакарае, не выпрабоўвае. Ён падыходзіць і проста кажа: «Спакой вам». Гэта мір, які нараджаецца з яго прысутнасці. Супакой, які не забірае цяжкасцяў, але дае сілу іх пераадольваць. Затым ён робіць жэст, які нагадвае стварэнне, дыхае на вучняў. Гэты подых – жыццё, што пачынаецца нанова. Гэта давер, які адраджаецца. Гэта запрашэнне ўстаць і ісці. La prima lettura ci presenta uomini e donne provenienti da molte regioni che ascoltano gli apostoli e comprendono ciascuno nella propria lingua. In questa scena si manifesta l'opera dello Spirito, che rende possibile un incontro profondo tra persone diverse e apre i cuori a una comprensione reciproca che non nasce da sforzi umani ma dal dono di Dio. Le differenze non diventano motivo di distanza, perché lo Spirito crea unità senza cancellare la varietà dei volti e delle storie. Le distanze non generano diffidenza, perché lo Spirito dispone gli animi all'ascolto e alla fiducia. Da questa azione interiore nasce una fraternità che rivela la presenza di Dio nella comunità. In questo modo la Chiesa, quando è fedele allo Spirito Santo, non ha paura della diversità, ma la accoglie come un dono. E anche qui in Belarus, dove la storia ha conosciuto momenti complessi, lo Spirito continua a suscitare il desiderio di unità, di riconciliazione e di pace. Першае чытанне прадстаўляе нам мужчын і жанчын з розных краін, якія слухаюць апосталаў і разумеюць іх кожны на сваёй мове. Гэтая сцэна паказвае дзеянне духа, які робіць магчымай глыбокую сустрэчу паміж рознымі людзьмі і адкрывае сэрцы на ўзаемнае разуменне, што не нараджаецца з чалавечых намаганняў, але з Божага дару. Адрозненні не становяцца прычынай падзелу, бо дух стварае адзінства, не сціраючы разнастайнасці абліччаў і гісторый. Адлегласці не нараджаюць недаверу, бо дух схіляе да слухання і даверу. З гэтага ўнутранага дзеяння нараджаецца братэрства, якое аб'яўляе прысутнасць Бога ў супольнасці. Такім чынам, касцёл, калі ён верны Духу Святому, не баіцца разнастайнасці, а прымае яе як дар. І тут, у Беларусі, дзе гісторыя зведала складаныя моманты, дух працягвае узбуджаць жаданне адзінства, поєднання, супокою. San Paolo nella seconda lettura ci ricorda che lo Spirito Santo distribuisce doni diversi, ma sempre per l'utilità comune, non per creare elite
non per alimentare rivalità, ma per costruire una comunità viva, dove ciascuno mette a disposizione i carismi che ha ricevuto. È un messaggio profondamente attuale, perché viviamo in un mondo che spesso misura il valore sulla competizione, sull'apparenza, sul possesso, sul successo personale. Lo Spirito Santo invece ci ricorda che la vera grandezza è nel dono di sé, nella capacità di servire, nella disponibilità a costruire insieme. La Chiesa è un corpo, dice San Paolo, e ogni membro è necessario. Nessuno è inutile, nessuno è superfluo, nessuno è troppo piccolo. E oggi, con la cresima di questi giovani, questo corpo si arricchisce di nuove forze, di nuovi carismi і di nuove responsabilità. Святы Павел у другім чытанні нагадвае нам, што Дух Святы раздае розныя дары, але заўсёды дзеля агульнага добра. Не для стварэння эліт, не для распальвання суперніцтва, а для пабудовы жывой супольнасці, дзе кожны ўносіць тое, што атрымаў. Гэта вельмі актуальнае пасланне, бо мы жывём у свеце, які часта вымярае вартасць праз спаборніцтва, знешні выгляд, валоданне, асабісты поспех. Дух Святы ж нагадвае нам, што сапраўдная веліч заключаецца ў дары з сябе, у здольнасці служыць, у гатоўнасці будаваць разам. Касцёл – гэта цела, кажа святы Павел, і кожны яго член неабходны. Ніхто не з'яўляецца непатрэбным, лішнім ці занадта малым. І сёння праз канфірмацыю гэтых маладых асобаў гэтае цела ўзбагачаецца новымі сіламі, новымі харызмамі, новой отказностью. E ora, carissima Cresimandi, desidero rivolgermi a voi con particolare affetto. Oggi accogliete un dono che entra nella vostra vita in modo silenzioso ma potente. Lo Spirito Santo viene a stare con voi, a camminare accanto a ciascuno, a sostenere i vostri passi e a far maturare ciò che di più bello portate dentro. È un dono che non si esaurisce, ma cresce con voi, si intreccia con le vostre scelte, illumina i vostri desideri più veri. А цяпер, дарагія кандыдаты да бяжмавання, я хачу звярнуцца да вас з асаблівай любоўю. Сёння вы прымаеце дар, які ўваходзіць у вашае жыццё ціхім, але і магутным чынам. Дух Святы прыходзіць, каб быць з вамі, каб ісці побач з кожным з вас, падтрымліваць вашыя крокі і ўзрошчваць усё самае прыгожае, што вы носіце ў сабе. Гэта дар, які не вычэрпваецца, але расце разам з вамі, пераплятаючыся з вашымі выбарамі і асвятляючы ваше найглыбейшае жаданне. Lo Spirito Santo vi dona coraggio, non il coraggio rumoroso di chi vuole farsi notare, ma il coraggio silenzioso e verace di chi sa scegliere il bene anche quando costa, di chi sa dire la verità anche quando è scomoda, di chi sa restare fedele anche quando tutto sembra fragile. Vi dona la capacità di non vivere da spettatori ma da protagonisti del bene, da costruttori di pace, da giovani che non si lasciano trascinare dal vento del momento, ma che sanno discernere ciò che conta davvero. Дух Святы дорыць вам мужнасць. Нягучную мужнасць таго, хто хоча прыцягнуць увагу, але ціхую і праўдзівую мужнасць таго, хто ўмее выбіраць дабро, нават калі гэта каштуе. Хто здольны казаць праўду, нават калі яна нязручная. Хто застаецца верным, нават калі ўсё здаецца крохкім. Ён дорыць вам здольнасць жыць не як гледачы, а як пратаганісты дабра, будаўнікі супакою, як маладыя людзі, што не дазваляюць сябе панесці вятрам хвіліны, але ўмеюць распазнаваць тое, што сапраўды важна. Lo Spirito Santo vi dona verità. Viviamo in un mondo pieno di voci, di informazioni, di opinioni, di rumori. A volte è difficile capire cosa sia vero, cosa sia giusto, cosa sia buono, cosa sia autentico. Lo Spirito Santo è colui che illumina la mente e il cuore e vi aiuta a distinguere ciò che costruisce da ciò che distrugge, ciò che libera da ciò che imprigiona. Lasciatevi guidare da Lui nelle grandi scelte e piccole, nei sogni che coltivate, nelle relazioni che vivete, nelle responsabilità che vi attendono. Дух Святы дае вам праўду. Мы жывём у свеце поўным галасоў, інфармацыі, меркаванняў, шуму.
Часам цяжка зразумець, што ёсць праўдай, што правільнае, што добрае, што сапраўднае. Дух Святы – гэта той, хто асвятляе розум і сэрца і дапамагае вам адрозніць тое, што будуе, ад таго, што разбурае, тое, што вызваляе ад таго, што знявольвае. Дазвольце яму весці вас у вашых вялікіх і малых выбарах, у марах, якія вы носіце ў сабе, у адносінах, якія перажываеце, у абавязках, якія вас чакаюць. Carissimi fedeli, oggi questa comunità riceve un dono prezioso, ma questo dono chiede anche una responsabilità. Non lasciamo soli questi giovani, accompagniamoli con la preghiera, con l'esempio, con la fiducia. Siamo per loro una Chiesa che ascolta, che accoglie, che sostiene, che incoraggia. Una Chiesa che non spegne il fuoco dello Spirito Santo, ma lo custodisce, lo alimenta e lo testimonia. Дарагія вернікі, сёння гэтая супольнасць атрымлівае каштоўны дар. Але гэты дар патрабуе таксама і адказнасці. Не пакінем гэтых маладых людзей адных. Будзем суправаджаць іх малітвай, прыкладам, даверам. Будзем для іх касцёлам, які слухае, прымае, падтрымлівае, натхняе. Касцёлам, які не гасіць агонь Духа Святога, але захоўвае яго, узмацняе і сведчыць пра яго. E allora invochiamo lo Spirito Santo, chiediamogli di rinnovare i nostri cuori, di illuminare le nostre scelte, di rafforzare la nostra fede. Chiediamogli di rendere questa parrocchia un luogo dove ogni persona può sentirsi accolta e amata. Chiediamogli di accompagnare i cresimandi nel loro cammino perché possano crescere nella gioia e nella libertà dei figli di Dio. Таму давайце разам заклікаць Духа Святога. Просім яго аднавіць нашыя сэрцы, асвятліць нашыя выбары, умацаваць нашу веру. Просім яго зрабіць гэтую парафію месцам, дзе кожны чалавек можа адчуваць сябе прынятым і любімым. Просім яго суправаджаць канфірмаваных на іх шляху, каб яны маглі ўзрастаць у радасці і свабодзе Божых дзяцей. La Madre di Dio che ha accolto lo Spirito Santo nella sua vita e ha condiviso con la Chiesa il giorno di Pentecoste, accompagna anche noi. Ci insegna a vivere con cuore disponibile, a lasciarci guidare, a non perdere mai la fiducia. Ci aiuti a costruire una comunità capace di ascolto, di accoglienza, di fraternità. Ci renda docili allo Spirito, perché la nostra vita possa riflettere la luce di Cristo risorto. A lei affidiamo anche questi 70 membri di questa parrocchia che oggi ricevono la cresima, perché li custodisca con la sua tenerezza e li sostenga nel cammino che si apre davanti a loro. La sua intercessione li aiuti a riconoscere la voce dello Spirito Santo, a custodire il dono ricevuto, a crescere nella gioia della fede e essere testimoni fedeli e autentici dell'amore di Dio. Няхай Маці Божая, якая прыняла Духа Святога ў сваё жыццё і падзяліла з касцёлам дзень Пяцідзясятніцы, суправаджае і нас. Няхай вучыць нас жыць з адкрытым сэрцам, дазваляць сябе весці, ніколі не губляць даверу. Няхай дапаможа нам будаваць супольнасць, здольную слухаць, прымаць, жыць у братэрстве. Няхай яна зробіць нас паслухмянымі Духу, каб нашае жыццё адлюстроўвала святло ў васкрослага Хрыста. Ёй даручаем таксама гэтых 63 члены гэтай парафіі, якія сёння прымаюць канфірмацыю, каб яна ахоўвала іх сваёй пяшчотай і падтрымлівала на шляху, які адкрываецца перад імі. Няхай яе заступніцтва дапаможа ім распазнаваць голас Духа Святога, захоўваць атрыманы дар, узрастаць у радасці веры і быць вернымі і сапраўднымі сведкамі Божай любові. E allora, uniti come gli apostoli nel cenacolo, anche noi eleviamo la nostra preghiera allo Spirito Santo e diciamo: Vieni Spirito Santo, rinnova la tua Chiesa, rinnova ciascuno di noi. E Maria, Madre della Chiesa, intercedi per noi e cammina con noi. Amen. І так, з'яднаныя як апосталы ў вячэрніку, узносім нашу малітву да Духа Святога. Прыйдзі, Духу Святы, аднаві Твой касцёл, аднаві кожнага з нас. І Марыя, Маці касцёла, заступайся за нас і кроч разам з намі. Амен.
У адказ на Божае Слова, перш чым атрымаць Духа Святога, кандыдаты адракуцца ад зла і вызнаюць сваю веру, аднаўляючы абяцанні, дадзеныя на хросце. Адказнасць за іх веру цяпер пераходзіць у іх рукі. Давайце адкажам у еднасці з імі, таксама аднаўляючы нашу вернасць Хрысту. Адкажам кожны сам за сябе. Rinunciate a Satana, a tutte le sue opere e seduzioni. Ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў і спакусаў ягоных? Credete in Dio Padre Onnipotente, creatore del cielo e della terra? Ці верыце ў Бога, Айца Усімагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Credete in Gesù Cristo, suo unico figlio, nostro Signore, che nacque da Maria, Vergine, morì e fu sepolto e risuscitato dai morti e siede alla destra del Padre? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праворуч Айца? Credete nello Spirito Santo che è Signore dalla vita e che oggi per mezzo del sacramento della Cresima è in modo speciale a voi conferito come già agli Apostoli nel giorno di Pentecoste? Ці верыце ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які сёння асаблівым чынам удзяляецца вам, як некалі апосталам у дзень Пятидесятницы? Credete nella Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la resurrezione della carne e la vita eterna? Ці верыце ў святы касцёл каталіцкі, єднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Questa è la nostra fede, questa è la fede della Chiesa e noi ci gloriamo di professarla in Cristo Gesù, nostro Signore. Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Amen. Цяпер біскуп разам з прэзбітэрамі выцягнуць рукі, сімвалічна ўскладаючы іх на кандыдатаў, і біскуп узнясе да Бога Айца малітву з просьбай аб спасланні на іх Святога Духа Суцяшыцеля і ягоных дароў. Тэкст малітвы будзе размешчаны на слайдзе. Cari fratelli e sorelle, preghiamo Dio Padre Onnipotente per questi suoi figli. Egli che nel suo amore li ha rigenerati alla vita eterna mediante il battesimo, li ha chiamati a far parte della sua famiglia e fonda ora lo Spirito Santo e li confermi con la ricchezza dei suoi doni e con l'unzione crismale li renda pienamente conformi a Cristo, suo unico Figlio. Умілаваныя браты і сёстры, просім Бога Айца Усімагутнага ласкава спаслаць Духа Святога на гэтых усыноўленых дзяцей сваіх, ужо адроджаных у хросце да вечнага жыцця, каб Ён умацаваў іх сваімі шчодрымі дарамі, а сваім намашчэннем учыніў падобнымі да Христа, Сына Божага. Dio Onnipotente, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, che hai rigenerato questi tuoi figli dall'acqua e dallo Spirito Santo, liberandoli dal peccato, infondi loro il tuo Santo Spirito Paraclito, spirito di sapienza ed intelletto, spirito di consiglio e di fortezza, spirito di scienza e di pietà, e riempiti dello spirito del tuo santo timore. Per Cristo nostro Signore. Праз хвіліну адбудзецца намашчэнне кандыдатаў святым хрызмам. Цяпер біскуп, абмакнуўшы палец у гэты святы алей, намасціць кожнага кандыдата ў выглядзе крыжа на чале. Кожны канфірмаваны адкажа на гэта «Амен», прымаючы пячатку дару Духа Святога. Гэтая пячатка назаўжды злучыць ахрышчаных з Хрыстом і дасць ім сілу быць ягонымі сведкамі ў свеце.
знак дару Духа Святого. Спокой Тебе. Магдалена, прими знак дару Духа Святого. Спокой Тебе. Луция, прими знак дару Духа Святого. Спокой Тебе. Бажена, прими знак дару Духа Святого. Спокой Тебе.
святі обминяне, пісня слави хай завжди гучить. Хай сиходить дух Твій, землю обновить, дощ пливе у спеку, дасть прагнених серців, а святі обминяне, пісня слави хай завжди гучить. Слава Єсусу, який життя не дав. Слава, бо я той, хто перший полюбив мене. Єсус, тільки Єсус Пан мой. Хай сиходить дух Твій, землю обновить, дощ пливе у спеку, дасть прагнених серців, а святі обминяне, пісня слави хай завжди гучить. Хай сиходить дух Твій, землю обновить, дощ пливе у спеку, дасть прагнених серців, а святі обминяне, пісня слави хай завжди гучить. Слава Єсусу, який життя не дав. Слава
Дорогие браты и сестры, покорно просим Бога Отца Всемогутного, каб однодушной была наша молитва, як есть одна вера, надея и любовь, что походят от Духа Святого. У мацу святого Айца Льва XIV, присутнага сярод нас уладаку Іньяцію, усіх біскупаў, святароў і дыяканаў, каб яны, напоўненыя Духам Святым, адважна і з моцы абвяшчалі святое Євангеліє. Адары ласку веры і супакоем усе народы. Няхай Дух Святы прынясе людзям дар прабачэння, згоды і братэрства. Пане, просим Тебе, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Асвячаем моладзь і дарослых, якія сёння прынялі сакрамент канфірмацыі, каб паслухмяныя Духу Святому яны былі сапраўднымі сведкамі веры і любові ў сучасным свеце. Пане, просим Тебя, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Узглянь літасціва на бацькоў, сведкаў і выхаваліць тых, хто сёння прыняў сакрамент канфірмацыі. Падтрыманыя Божай ласкай, яны сабралі багаты плён свайго служэння і ахвяры. Пане, просим Тебя, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Дапамажы вярнуцца да адзінства з Табою і касцёлам усім тым, хто адышоў ад веры, каб яны адкрылі свае сэрцы на ласку Духа Святога і паверылі ў тое, што Бог ёсць любоў. Пане, просим Тебя, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за беларускі народ, каб Дух Божы перамяніў розум і сэрца кожнага з нас і скіраваў наше памкненне да згоды, прабачэння і супакою. Пане, просим Тебя, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Спашлі на нас свайго Духа Святога, каб мы, сабраныя вакол Христовага алтара, былі адважнымі сведкамі Бога ў Тройцы адзінага. Пане, просим Тебя, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Божа, Ты даў апостолам Тваім Духа Святога і пажадаў, каб яны і іх наступнікі перадавалі яго вернікам. Выслухай ласкава нашу малітву і ўчыні, каб Твая ласка дзейнічала ў сэрцах вернікаў, як на пачатку абвяшчэння Евангелля. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Пане, мы стаім перад Табою, прагнучы умацаваць сваю веру. Прымі ласкава дары, якія мы прыносім на Твой алтар. Запаленая свечка, сімвал надзеі і Хрыста, прысутнага сярод нас. Ідучы за святлом Хрыста, мы прагнем вучыцца распазнаваць знакі часу і быць надзеяй касцёла. Крыж – знак нашага збаўлення і сталасці нашай веры. Мы прагнем, Езу, праз усё жыццё заставацца вернымі
Твоему святому крыжу. Святое Писание. Показальник шляху у лабірынце наших дзён. Мы прагнем схіляцца над Божым Словом, каб узрастала наша вера. Дар алтара. Прыносім Табе, Пане, плады зямлі і плён працы людскіх рук. Няхай праз гэты дар праслаўляецца Тваё імя. Віно і вада, што стануцца крывёю Хрыста. Дапамажы нам, Хрысте, годна прымаць святую Еўхарыстыю, якая збаўляе нас і дае жыццё вечнае. Хлеб, які пераменіцца ў цела Хрыста. Умацуй нас гэтым святым пасілкам на шляху да нябеснага Айца. Frate, frates, un meote vestrum sacrificium acceptabile fiet apud Deum Patrem omnipotentem. Munera quaesum Domine oblata sanctifica, et corda nostra Sancti Spiritus illustratione emunda. Per Christum Dominum nostrum. Dominus vobiscum. С Духом Твоим Sursum corda. узносим их до Пана. Habemus ad Dominum. Годно это и справедливо. Vere dignum et justum est, ecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratia sagere. Domine Sancte Pater, omnipotens eterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Qui ascendes super omnes celos,
sedenque ad esteram tuam, proximum, Spiritum Sanctum in filios adoptionis effudit. Qua propter nunc et usque in saeculum, cum omni militia angelorum, devota tibi mente concinimus, clamantes atque dicentes. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Vere sanctus es Domine fons omni sanctitatis, ec ergo dona quesumus Spiritus Tui rore sanctifica, un nobis corpus et sanguis fiat Domini nostri Iesu Christi, qui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panet et gratias agens fregit, deditque discipulus suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Similimodo, postquod cenatum est, accipiens et calicem iterum tibi gratias agens deditque discipulis suis dicens. Accipite et bibite ex omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего пришествия в храме. Memores igitur mortis et resurrectionis eius, tibi Domine panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes qui nos dignos abuisti a stare coram te et tibi ministrare. Recordare Domine Ecclesia Tua tota orbe diffuse, un in caritate perficies, una cum Papa nostro Leon XIV, Episcopa nostro Iosef, prisutный Episcop Ignacio, et universo clero. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Францішкам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi Deo Patri Omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Precetti salutaribus moniti e divina institutione formati audemus dicere. Отче наш, который
Libera-nos quesumus Domine ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut tope misericordiae Tua adiuti, et a peccato simus, semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem, et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis Tuis, pacem relinquo vobis, pacem me ando vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae Tue, e amque secundum voluntatem Tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. И с Духом Твоим. Offerte vobis pacem. Баранку Божий, який єш на себе раки світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який єш на себе раки світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокоєм. Ecce Dei, ecce qui tollis peccata mundi, beati qui accenam agni vocati sunt. Spiritus quia Patre procedit, ille me clarificabit, dicit Dominus.
Oremos. Domine Deus noster, qui nos vegetare dignatus es celestibus alimentis. Suavitatem spiritus tui penetralibus nostri cordis infunde, utque temporali devotione percepimus, sempiterno munere capiamus, per Christum Dominum nostrum. Amen. Парафіяльныя аб'явы. Дарагія, калі ласка, прысядзьце, хто можа. Разумею, душна. Сёння слова дух, яно ключавое, ну, пэўна, таму таксама і душна у нас, але і сэрцы гараць, і сапраўды гэтая тэмпература, накал сённяшні, ён трывае, але калі ласка, яшчэ хвіліначку увагі, пастараюся кораценька гэтыя аб'явы зрабіць. Пачну з таго, што нас чакае на гэтым тыдні. На гэтым тыдні яшчэ ў нас трывае месяц май, прысвечаны Маці Божай. Захвочваем прыходзіць на маёвыя набажэнствы кожны дзень о 17:30. На гэтым тыдні адзначаем у панядзелак 25 мая ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла, у аўторак успамін святога Філіпа Неры, прэзбітэра, у чацвер 28 мая свята Езуса Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара. У наступную нядзелю 31 мая таксама вялікая урачыстасць, гэта урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. Такая аб'ява для моладзі, для вучняў, асабліва для тых, хто баіцца экзаменаў, хто здае экзамены, таксама для тых, хто не баіцца іх, што ў бліжэйшую суботу 30 мая пасля вячэрняй святой імшы запрашаем моладзь на супольную малітву, на адарацыю у інтэнцыі паспяховай здачы экзаменаў, каб Дух Святы спадарожнічаў нашай моладзі ў гэтых няпростых пачатковых летніх месяцах. Сардэчна запрашаем. А ў наступную нядзелю падчас святой імшы о 12 гадзіне мы будзем дзякаваць Богу за навучальны год, які завяршаецца. Асабліва запрашаем вучняў, бацькоў і настаўнікаў. Пасля ж літургіі ўсіх парафіянаў чакае супольнае святкаванне на тэрыторыі касцёла. Я ўвогуле марыў, што спадзяваўся, што ўладыка Ігнацыя таксама застанецца сёння з намі, каб пасвяткаваць на тэрыторыі касцёла, але дыпламатычная місія, такая справа непрадказальная, і адразу пасля літургіі, пасля сумеснага фота ўжо трэба будзе апостальскаму нунцыю вырушаць далей у дарогу. Таму я думаю, што мы сэканомім сілы, каб мацней святкаваць ужо на тэрыторыі касцёла праз тыдзень. Дарагія, глядзеў учора раніцай, ужо 58 чалавек зарэгістравалася ў першую пілігрымку «Маладзеч» на Буцлаў. Думаю, што сёння ўжо троху больш. Гэта пакуль нямнога. Запрашаю сардэчна ўсіх, асабліва моладзь, каб вырушыць у гэты шлях да Маці Божай, асабліва тых, хто яшчэ ніколі не быў. Толькі 5 дзён, не так шмат, больш за 28 кіламетраў у дзень мы не пройдзем. Зарэгістравацца можна на сайце парафіі, ў сацыяльных сетках, альбо ўручную у закрыстыі. Яшчэ такая маленькая аб'ява. Памятаеце, недавно быў на сход ружанцовых колаў. Вось гэта такая галоўная малітоўная сіла нашай парафіі. І дзякуй усім, хто на гэты сход прыйшоў, мы пабачылі, што нашай парафіі 11 колаў жывога ружанца. Кожнае кола гэта 20 чалавек, якія ў дзень моляцца адну таямнічку ружанца, кожны іншую. І такім чынам у дзень поўны ружанец атрымліваецца ў інтэнцыях папы рымскага і парафіі. І так атрымалася пасля перагляду нашых баявых адзінак, што ў кожным коле 1, 2, 4, 5 не хапае. І каб гэтыя колы маглі функцыянаваць, патрэбны яшчэ ахвотнікі. Таму, калі хтосьці ў сэрцы мае такую адвагу, хоча ўзяць такі абавязак, каб у дзень адну таямнічку ружанца маліцца, то, калі ласка, падыдзіце ў закрыстую да сястры Яны, яна падрабязна раскажа, што гэта такое. А напрыканцы яшчэ так хацеў бы ад сябе сказаць шчыры дзякуй уладыку Іньяцыю за тое, што згадзіўся да нас прыехаць. Вашая прысутнасць гэта асаблівы знак еднасці з папам Львом. Спадзяюся, што таксама гэта дасць нам адчуць, што касцёл каталіцкі, ён не толькі тут у Маладзечне, што па ўсім свеце.
І таксама, дзякуючы вам, мы сёння чулі, як важны гэты дар языкоў, да, вот якімі апосталы валодалі адразу пасля спаслання Святога Духа. Дзякуй вам шчырай за прысутнасць. Finito? No? Finito? Ну, No, ancora. я яшчэ трошкі скажу. Era piccolo, no? Ah, Пікол. Я яшчэ хацеў сказаць, што у мяне таксама на бежаванні быў сведка, і так цікава атрымалася, што сёння ён таксама побач, гэта брат Вадзім, мой сведка з бежавання, ён сёння дапамагаў нам перакладаць. Таксама яму хачу падзякаваць за гэтую паслугу. Ад усяго сэрца дзякую за айцоўскую прысутнасць нашаму дзекану, ксяндзу пралату Эдмунду за тое, што прыйшоў, каб разам з намі сёння маліцца. Дарагому ксяндзу Андрэю таксама дзякуем за прысутнасць. Ну і, канешне, нашым братам за малітоўную прысутнасць, брату Войтыку за таксама ціхую малітву. Асаблівым чынам хацеў падзякаваць нашым сёстрам, якія ўпрыгожвалі касцёл, рыхтавалі да гэтай падзеі. Но, канешне, думаю, што асабліва варта падзякаваць сястры Кацярыне, якая гэтую моладзь рыхтавала да гэтай падзеі. Дзякуй, сястра, за тое, што сапраўды мы былі падрыхтаваныя, каб прыняць Духа Святога ў нашыя сэрцы. Сёння нашаму хору, нашым міністрантам, якія ў асабліва экстрэмальных умовах, як вы зразумелі, мусілі сёння дзейнічаць, якія адначасова здольныя былі за некалькі секунд навучыцца 3 розных моваў, таксама вельмі прашу, каб падзякаваць. Аплодисменты. Усім за ўсё дабро. Можа, каго не назваў, ведаеце, таксама у галаве мне таксама троху душна. Хачу сказаць дзякуй. Ну і, канешне, перадусім вам, дарагая моладзь, дарагія дарослыя, якія прынялі дары Духа Святога, якія рашыліся сказаць зрэла, свядома, што вы выбіраеце ў вашым жыцці Хрыста. Дзякуй вам за гэтае сведчанне і для нас таксама. І перад тым, як ужо даць слова яшчэ нашым парафіянам, хачу такую практычную увагу зрабіць, што пасля благаслаўлення літургічная служба разам са святарамі выйдзе праз вуліцу, і запрашаю таксама нашых новабежмаваных пайсці за намі, каб зрабіць там супольнае фота. Дзякуй шчыры. Уже брат Владислав много чего сказал. Хочу добавить. Поважаны уладыка Ініцыя, дазвольце выказаць вам шчырую падзяку за архіпастырскі візіт і выкананне абраду канфірмацыі. Дзякуй вам за благаслаўленне і добрае слова, якое мы сёння ад вас пачулі. Гэта падзея назаўсёды застанецца ў нашых сэрцах, і мы вельмі рады, што вы змаглі ў гэты дзень быць разам з намі. Таксама хочется сказаць словы падзякі і нашаму брату Владиславу. Сёння нашы дзеці зрабілі важны крок у дарослае хрысціянскае жыццё. Мы глыбока ўдзячны вам за той час і сілы, якія вы ўклалі ў іх духоўнае выкананне. Вашы словы і асабісты прыклад дапамаглі ім падрыхтавацца да прыняцця дара Святога Духа. І вядома ж, не маглі мы забыцца пра нашу дарагую, напэўна, усе са мной пагодзяцца, сястру Кацярыну. Нам з вамі пашанцавала. Ад усяго сэрца дзякуй вам за тое, што вы суправаджалі нашых дзяцей і дарослых на шляху да гэтага важнага дня. Дзякуй вам за ваше цярпенне на занятках па катэкізацыі, за ваши малітвы і за тое, што дапамаглі нам і нашым дзецям адкрыць сэрца для дароў Святога Духа. Жадаем вам усім моцнага здароўя, сіл, Божай апекі, а таксама, каб Найсвяцейшая Дзева Марыя
заўсёды захоўвала вас пад сваім пакром у вашай нялёгкай, але светлай працы. Дзякуй вам. Allora, prima di partire vorrei ringraziare il vostro parroco, padre Першым вырушыць я хачу вельмі моцна і сардэчна падзякаваць вашаму пробашчу айцу Владиславу per l'invito за запрашэнне e tutti gli altri padri di questa bellissima comunità. і таксама ўсіх іншых братоў, которые служаць тут у гэтай супольнасці прыгожай. Che è la prima che ho visitato quando sono arrivato in questo paese. Гэта была першая супольнасць, браты капуцыны, калі я прыехаў у гэтую краіну, першая супольнасць, якую я наведаў, была гэта, маладзечна тут. È la prima anche, rimarrà nella storia della mia vita, perché oggi per la prima volta da vescovo ho amministrato il sacramento della Cresima. І гэта таксама супольнасць, і гэта месца, касцёл, і вы назаўсёды застанецеся ў маім сэрцы, таму што я упершыню ў маім жыцці удзяліў сакрамент канфірмацыі. Così che non sarà difficile dimenticarvi. Так мне будзе вельмі складана вас забыць, таму што я сапраўды буду несці ў вас у сэрцы. Sono sicuro che nel prossimo futuro avremo altre occasioni di incontrarci e di condividere insieme. Упэўнены, што таксама ў бліжэйшай будучыні у нас будуць магчымасці і нагоды сустракацца і разам радзяляць Momenti di час. fraternità e di preghiera anche, senza annoiare il Signore, vero? Час братэрства і малітвы, але без таго, каб зануджваць пана, то есть не за многа. Il Signore vuole amore. Господь хоче любові. Il Signore vuole il nostro cuore. Господь хоче нашого E серця. noi corrispondiamo al suo progetto d'amore con la nostra vita. І ми відказуємо на його проєкт, на його план любові нашим життям. La preghiera è la relazione privilegiata, lo strumento privilegiato di questa relazione d'amore personale. Молитва – гэта якраз інструмент прывіляваны гэтых адносін асабістых з Богом. Ma deve essere la nostra vita a diventare una preghiera continua. Але павінна наше жыццё стацца малітвай пастаяннай да Пана. Con la nostra testimonianza autentica di figli di Dio, di quest'amore, di questa misericordia gratuita che il Signore ci dona ogni giorno e lo Spirito Santo ci conferma nella fede. Праз нашае сведчанне, каб гэтая любоў і міласэрнасць, якую мы атрымліваем, яна станавілася таксама для іншых жыццём. І вось гэта, дзякуючы Духу Святому, якого вы атрымалі, сёння будзе магчыма. Allora adesso vi saluto con tanto affetto perché altrimenti rischio di iniziare a parlare troppo. Цяпер я хачу развітацца з вами з вялікай любоўю, інакш я таксама рызыкую зашмат казаць. E poi questo ricordo bello di oggi diventerà una... come si chiama il sogno brutto? Sogno brutto? Quando uno fa un brutto sogno. Un'altra volta può? Sì, vabbè, la prossima volta la diciamo. Vabbè. Він хоче... Да, страшно. Може, un'altra volta tutta la frase. Va bene, dammi qua, faccio prima. Allora, dicevo che voglio salutarvi con tanto affetto. Хотів розвітатися з великою любов'ю з вами. Non voglio fare una seconda omelia, altrimenti Не mi хочу робити другої гамілії, тому що ви тут prendete a sassate. будете вже спати, і або закиньте мене каменями ще.
Mi portate voi a Minsk direttamente questa sera per non sentirmi più. Да, і потім мене завезете ў Мінск, каб мяне больш не слухаць. Così la prossima volta, lasciamo un po' per la prossima volta. Ну, трошку покинем на наступний раз. E la prossima volta faremo una verifica del Наступний раз cammino e dei progressi che avete fatto da oggi fino alla prossima volta. Наступний раз убачимо, зробимо такий маленький іспит вашого шляху, як у вашому житті Дух Святий діє. E così saremo sempre uniti nell'affetto, nella fede, nella simpatia e nell'amore in Gesù Cristo nostro Signore. І ми застанемося заўсёды з'яднанымі у любові, у малітве, так само у гэтай сапраўды цеплыні, якую вось нунцый адчувае тут вельмі добра сябе як дома, і застаецца з гэтым пачуццём і вас так развітваецца з вами. Adesso come rappresentante pontificio vi do la benedizione in nome del Santo Padre, la benedizione apostolica. І цяпер, як прадстаўнік папы рымскага, удзеліць апостольскага благословлення пантыфікальнага. Insieme con l'indulgenza plenaria. Разам з поўным адпустам. Questo giorno di solennità. Dominus vobiscum. І з Духом Твоїм. Sin nomen Domini benedictum. Тепер і навіки. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Який створив небо і землю. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritui Sanctus. Amen. Ite missa est. Дякуємо Пану Богу. Auguri. Славі повні серця